Зміцер Бартосік. Забіць у палмінзага. Я паспрабаваў зірнуць на рэчы вачыма свайго героя. І раптам адчуў сябе наведнікам начнога музея. Карціны і вобразы, якія паўстаюць з крамзоляў следчых і няроўных літараў друкарскіх машынак, сплятаюцца ў адзін драматычны сюжэт – батальнае палатно. Але ў маіх руках толькі ліхтарык, промнем якога я магу выхапіць адно – кавалак карціны. Каб убачыць увесь сюжэт і маштаб палатна, майго ліхтарыка замала. Вось на полі пара коней, цягнуць за сабой жняярку, гэткі падобны да самалёта этажыркі камбайн. Адзін конь уздыблены, у ягоную збрую учапілася маладая жанчына, другі конь ірвецца ў бок. Ягоны хвост гарыць. Калі перавесці ліхтарык у бок, крыху вышэй, на ўскрайку поля, відаць гурт людзей. Дзясяткі асобаў. Над натоўпам гараць паходні. Узначальвае шэсце паважная сівая кабета. У руках у яе драўлянае распяцце.